13 жніўня, аўторак, прыглядаемся да падзеяў дня. Вітаю, Сергей Подсасонны ў праграме «Белсадзум» абмяркоўваем галоўныя тэмы. Наступ украінскіх сілаў на Куршчыне працягваецца. Масква пакуль не адказала і не кантралюе сітуацыі, дапамагае хаўрусніку Лукашенка. На словах. Фракцыя «Беларусы», у якую увайшоў блок Пракоп'ева-Ягорова ў каардынацыйнай радзе, патрабуе новых выбараў дэмакратычнага лідара на лета. Украіна не зацікаўленая, каб забраць сабе Курскую вобласць, кажуць ва ўкраінскім міністэрстве замежных справаў. Але пры гэтым ужо кантралюе каля 1000 квадратных кіламетраў тэрыторыі Расіі, заявіў галоўнакамандуючы збройнымі сіламі Украіны Александр Сырскі. Упершыню згадаў баявыя дзеянні ў Курскай вобласці і Владзімір Зялянскі, які назваў Курск канцом Пуціна. У Крамлі справу ў свае рукі бяруць спецслужбы. Прэзідэнт Украіны заявіў, што ЗСУ взялі пад свой кантроль менавіта тыя раёны на тэрыторыі Расіі, адкуль вяліся абстрэлы з Сумскай вобласці Украіны. Таксама ён даручыў дыпламатам зрабіць усё, каб атрымаць ад заходніх партнёраў дазвол на выкарыстанне дальнабойнай зброі. Тым часам у ЗША пракаментавалі заяву Пуціна пра тое, што Захад вядзе вайну супраць Расіі рукамі Украіны. Прадстаўнік Рады нацыянальнай бяспекі ЗША Джон Кербі прапанаваў Пуціну спыніць вайну, калі яму не падабаюцца украінскія войскі ў Курскай вобласці. На словах і ў выглядзе тэлевізійнай карцінкі сваё падтрыманне Крамлю выказвае Александр Лукашенка. А гэтую тэму спадарства абмяркуем з госцем, які цяпер на відэасувязі, вайсковы аглядальнік, экс-спікер генштабу ЗСУ ў 2014-17 годах Владзіслаў Селязнёў. На відэасувязі. Вітаю. Вітання вам, слава Україні і най живе Білорусь. Жыве вечна, героям слава, спадару Уладзіславу. Прэс-сакратар МЗС Украіны кажа, Украіна не зацікаўленая ў тым, каб забраць Курскую вобласць. А ў чым тады зацікаўленая Украіна? Украина заинтересована в том, чтобы создать буферную зону. Ту самую буферную зону, о которой в свое время мечтал кремлевский диктатор Путин. Ведь, собственно говоря, президент Владимир Зеленский абсолютно четко во время крайней ставки главнокомандующего сказал следующее. Наши жители, граждане Украины, проживающие на территории Сумской области, постоянно находятся под вражескими минометными и артиллерийскими обстрелами. Для того, чтобы отодвинуть вражескую армию чем дальше от линии госграницы, чтобы артиллерийские снаряды и минометные мины российской армии не прилетали на нашу территорию и не убивали мирных жителей Сумщины, и проводятся эти мероприятия. Ведь очевидно, что создание буферной зоны создает определенные возможности. Да, это первый шаг. Да, пока происходит мероприятие по расширению плацдарма на территории Курской области, в зоне риска находятся граждане нашей Черниговщины, граждане Украины, проживающие на территории Черниговской области, на севере Харьковской области. Но я думаю, лиха беда начала. Дальше будет больше, и мероприятия по созданию той самой буферной или санитарной зоны будут продолжаться. Стоит ли среди задач перед украинскими силами обороны задача по взятию под контроль Курской АЭС? Я думаю, что нет. Украина ответственный участник мирового сообщества, и мы прекрасно помним, с какими рисками мы сталкивались, когда российские оккупанты вначале оккупировали территорию Чернобыльской атомной электростанции, а затем оккупировали территорию Запорожской АЭС. Поэтому, безусловно, мы понимаем, что есть определенные технологические процессы, процедуры. Уж точно вряд ли будем рассматривать вариант блокирования деятельности объекта ядерной энергетики, которую мы знаем под названием Курская АЭС. Пры гэтым на Запорожскай АЭС пускалі чорны дым акупанты, і ў Расіі загаварылі пра тое, што Украіна нібыта стварыла брудную бомбу. Гучыць як бімба, канешне, калі б гэта быў жарт. Але гэта зусім не жарт, і ў гэтай сітуацыі ўзнікае пытанне, ці Расія не рыхтуе нейкую правакацыю з так званай гэтай самай бруднай бомбай. Если звезды загораются, значит, это кому-то нужно. Известное выражение, которое в определенной степени касается действий российской оккупационной армии, связанной с динамикой на территории Курской области. Россияне на самом деле очень сильно переживают в части
вероятности взятия под контроль украинской армии Курской АЭС. И для того, чтобы создать определенную информационную картинку, они и устроили ту самую провокацию на территории Запорожской АЭС, создав пожар на территории Градирни, а этот объект точно не имеет ничего такого воспламеняемого, и тем более это горящее таким черным дымом, для того, чтобы обратить внимание представителей инспекторов МАГАТЭ, которые находятся на территории Запорожской АЭС, и, в принципе, продвигать в мировую информационную повестку тезис, мол, смотрите, что делают украинцы. Они на территории Российской Федерации пытаются создать проблему на территории Курской АЭС, на территории временно оккупированной российской армии в районе населенного пункта Энергодар обстреливает объект атомной энергетики. Безусловно, я думаю, что мировое сообщество, получившее серьезную прививку от брехни российских пропагандистов, вряд ли будет воспринимать за чистую монету те заявления, которые делают представители власти и представители информационного сообщества, именно те самые российские пропагандисты. Но мы должны с вами понимать, в этой игре и попытке обмануть мировое сообщество россияне могут серьезно ошибиться. И тогда их провокации могут трансформироваться в техногенную катастрофу на объекте атомной энергетики. И тут о последствиях мы можем лишь только предполагать. Глядзіце, вы кажаце пра тое, што складана будзе заходнім партнёрам паверыць у гэтую хлусню, але з другога боку захад не дазваляе Украіне ўжываць сваю зброю поўнамаштабна, так як хацеў бы Кіеў. Чаму? Кіеў увесь час павінен прасіць, дамагацца гэтага, ціснуць на заходнія краіны. Реалполитик. Мы видим, что в первую очередь наши западные партнеры имеют определенные предостережения и пытаются в рамках российско-украинского противостояния создавать условия, предпосылки для масштабирования этого конфликта, для выхода этого конфликта за пределы Украины. И, соответственно, очень боятся лишний раз потревожить кремлевского диктатора Путина, мол, как бы он ни решил использовать на территории Восточной Европы свое, как минимум, тактическое ядерное оружие. Но, как видим, украинские силы обороны системно-методично уничтожает эти опасения наших западных партнеров. Мы видим, что масштабирование российско-украинского противостояния уже вышло за пределы Украины. Хотя, в принципе, если мы посмотрим на Конституцию Российской Федерации, то боевые действия в соответствии с Российской Конституцией уже более 2 лет происходят на территории новоприсоединенных регионов России. Идет речь про Запорожскую, про Херсонскую область, соответственно, про территории Донецкой и Луганской областей, субъектов Российской Федерации в соответствии с местной конституцией. Поэтому я думаю, что наши западные партнеры дуют на холодную воду, их переживания абсолютно напрасны, и, в принципе, что это всякий раз и доказывает действия украинской армии. В течение нескольких дней происходят масштабные боевые действия на территории Курской области. Фактически, в соответствии с международным правом, создан прецедент, интервенция иной страны на территории суверенной Российской Федерации. Но, тем не менее, максимум, на который спромоглись российские чиновники, они организовали правовой режим контртеррористической операции. И хотя масштаб этого правового режима поражает, 3 области, Брянская, Белгородская и Курская, это наибольший масштаб КТО за все более чем 30 лет независимости современной Российской Федерации. Но, тем не менее, не военное состояние, не какие-то иные акты, которые, в принципе, были бы логичны, с учетом того, что масштабные боевые действия происходят на территории исконной российской территории, Москва на такие поступки и действия не согласилась. С чем это связано? Может быть, целый ряд факторов, в том числе и возможность поиска определенного компромисса с западными визави. Мы с вами не знаем, какие в закулисье происходят переговоры, какой формат и цель, и конечная задача в рамках этих переговорных процессов, но мы должны с вами четко понимать. Украинские силы обороны сейчас действуют таким образом и в такой способ, чтобы максимально обеспечить безопасность граждан Украины. Ну а все остальные там политесы, договоренности, в том числе закулисные, сейчас нас интересуют в меньшей степени. Да, безусловно, у нас есть серьезная проблема в связи с тем, что мы не имеем разрешения от наших западных партнеров использовать оружие, которое они нам передают на расстоянии до 300 километров. Наша разведка
настолько четко верифицированы места размещения стратегических военных объектов, в том числе объектов, где дислоцируются вражеские самолеты, носители управляемых авиабомб. Но в таких реалиях мы живем, и по итогам крайней ставки, которую проводил Владимир Зеленский, задачи и поручения соответствующие даны и нашим дипломатам, и министру обороны господину Умерову для того, чтобы они искали пути, подходы, варианты, доводы и методы убеждения наших западных партнеров, что в конце концов они изменили свою позицию. Спадар Владислаў, гэтай сітуацыі ўзнікае таксама пытанне, у чыю гульню гуляе Александр Лукашенко, які кажа пра нейкія беспілотнікі, потым незалежныя назіральнікі не пацвярджаюць гэтай інфармацыі. Таксама паказвае карцінку з танкамі 8 штук ажно, якія там перакідвае кудысьці. Вайскоўцы з Беларусі накіроўваюцца ў Расію на вучэнні і гэтак далей. На словах падтрымлівае Расію, але ўсё ж такі ў дзеяннях усё гэта вельмі сумнеўна. И тут следует отдать должное Александру Григорьевичу. Среди лидеров постсоветских стран, мне кажется, он является чемпионом в части петляния. Потому как, понимая, какое огромное давление на него оказывается со стороны Кремля, в том числе и в рамках взаимодействия оборонного блока ОДКБ, он проявляет мудрость и пытается путем определенных словесных, даже иногда алармистских заявлений сбить градус напряжения и уровень вовлеченности армии Республики Беларусь в российско-украинскую войну. Ведь очевидно, что в противном случае для белорусской армии будет серьезная проблема, и еще больше проблем будет для Республики Беларусь, если будет зафиксирован акт прямой военной агрессии со стороны Минска в направлении на Киев. Поэтому информационное заявление о том, что истребительная авиация, армия Беларусь поднимается в небо, чтобы уничтожать беспилотники, которые якобы залетели на территорию Республики Беларусь с территории Украины. Эта информация не верифицирована независимыми мониторинговыми каналами. Перемещение нескольких единиц бронетехники, они кардинально ситуацию вблизи приграничия между Беларусью и Украиной не создают. Об этом говорит представитель пограничной службы Украины господин Демченко. Да и в принципе все это такое наносное и показушное, которое вряд ли кардинально изменит соотношение сил и средств. Ну и плюс совершенно очевидно, что украинская армия точно находится в режиме постоянной боевой готовности. Продолжается мероприятие в части создания инженерных фортификационных сооружений на территории областей Украины, которые граничат с Беларусью. Речь идет про Волынь, Ровенскую, Житомирскую, Киевскую области. Ну и, соответственно, комплекс сил и средств украинских сил обороны на территории этих 4 областей также присутствует. Поэтому я уверен, что алармистские заявления со стороны Александра Лукашенко могут звучать достаточно часто, но вряд ли эти алармистские заявления будут трансформированы в реальные действия, направленные на эскалацию ситуации на белорусско-украинском кордоне. Гучыць як добры Лукашенко для Киева. Не совсем так. Добрый Лукашенко прежде всего для себя. Он понимает, какие риски несет реальная вовлеченность его армии, которая ему подчиняется, в целом Республики Беларусь в прямое противостояние между Россией и Украиной. Поэтому это абсолютно рациональный подход. Ни в коем случае я не являюсь адвокатом господина Лукашенко, но я абсолютно четко понимаю, что он действует максимально рационально и в первую очередь в части обеспечения своей собственной безопасности. І ратуе сваю ўласную шкуру. Дзякую за гэтую размову. Вайсковы аглядальнік, экс-спікер Генштабу ЗСУ Владзіслаў Селязняў з намі на відэасувязі. Тым часам 2 балістычныя ракеты і 38 беспілотнікаў запусціла Расія мінулай ноччу па ўкраіне. Паводле ЗСУ 30 дронаў удалося збіць у шматлікіх вобласцях краіны. У той жа час адміністрацыя Сумскай вобласці заявіла, што расейцы нанеслі ракетна-бомбавы удар па аб'ектах інфраструктуры ў горадзе. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Расійскія вайскоўцы пры нападзе з нашай тэрыторыі на поўнач Украіны ў 2022 годзе карысталіся сім-картамі беларускіх аператараў. Украінскія следчыя направілі запыт у суд, каб атрымаць дазвол на звесткі мясцовых аператараў, што забяспечвалі роумінг для беларускіх і расійскіх нумароў. Гэта патрэбна, каб вызначыць, хто імі карыстаўся, а таксама атрымаць інфармацыю пра магчымых відавочцаў злачынстваў. Усё гэта дапаможа выкрыць кола сувязяў расійскіх вайскоўцаў да і пасля іхных злачынстваў, а таксама маршруты іхнага перамяшчэння.
Дональд Трамп даў інтэрв'ю Ілону Маску на платформе X. Гутарка пачалася з затрыманнем, бо соцсетка сутыкнулася з маштабнай DDoS-атакаю. Трамп назваў Пуціна, а таксама старшыню КНР Сі Цзіньпіна і кіраўніка КНДР Кім Чен Іна сусветнымі лідарамі і заявіў, што Вашынгтону лепш падтрымліваць з імі добрыя стасункі. Прычынаю пачатку вайны ва ўкраіне Трамп лічыць памылку Джо Байдена. Прэзідэнт ЗША, маўляў, паказаў, што ўкраіна мае шанс увайсці ў НАТО, і менавіта гэта стала прычынаю расійскага ўварвання. У Грэцыі бушуюць лясныя пажары. Агонь дабраўся да Афінаў. У прадмесці сталіцы праходзіць масавая эвакуацыя людзей. Паводле мясцовых уладаў, агонь хутка распаўсюджваецца з дапамогаю моцнага ветру. Вышыня полымя сягала нават 25 метраў. У тушэнне пажараў залучаныя больш за 700 ратаўнікоў, амаль 200 пажарных машынаў, а таксама дзясяткі верталётаў і самалётаў. Пад эвакуацыю трапілі жыхары сама меней 30 раёнаў. З папярэдніх звестак ахвяраў няма. Некалькі асобаў шпіталізавалі з атручваннем дымам. Мінулай ноччу ў небе над Беларуссю адначасова можна было ўбачыць зарапат і паўночнае ззянне. Гэта стала магчымым дзякуючы моцнай магнітнай буры. Зарапат Персеіды атрымаецца ўбачыць і сёння. Спецыяльных прыбораў, каб глядзець на зорнае неба, не спатрэбіцца. У Менску ды іншых буйных гарадах бачнасць дрэнная праз светлавы шум. Калі сапраўды хочацца палюбавацца метэорамі, лепей выбраць для гэтага аддаленыя ад гарадоў мясціны. Фракцыя «Беларусы», у якую увайшоў блок Пракоп'ева-Ягорова у каардынацыйнай радзе, згенеравала чарговую ідэю. Гэтым разам палітыкі заклікалі да жніўня наступнага года правесці выбары лідара дэмакратычных сілаў у выгнанні. Яны ўпэўненыя, што цяпер у апазіцыі існуе крызіс, а новыя выбары – найлепшы спосаб яго пераадолець. Палітыкі заявілі, што арганізаваць такое галасаванне мусіць абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская. Яны не згодныя з тым, што нізкая яўка зможа аслабіць міжнароднае прызнанне. Для палітыкаў дэмакратычныя сілы маюць правераную платформу Паўла Лібера, якая даказала сваю бяспеку на выбарах у каардынацыйную раду. На іхную думку, цяпер важна улічыць мінулыя недахопы і прыцягнуць больш выбаршчыкаў. Самыя ж выбары пацвердзяць мандат лідара, а таксама дазволяць выбраць найбольш эфектыўную перадвыбарчую праграму і адсочваць яе рэалізацыю. На мінулых выбарах у каардынацыйную раду прагаласавалі 6723 беларусы. За блок Пракоп'ева-Ягорова галасы аддалі 1050 асобаў. А на відэасувязі палітолог Валер Карбалевіч. Вітаю, спадар Валер. І, пэўна, такое простае, але, магчыма, досыць складанае пытанне у тым, што мы назіраем у гэтых заявах. Адна заява, цяпер другая заява. Гэта што, прыцягненне ўвагі ці нешта большае ўсё ж такі? Тут і прыцягненне ўвагі, і барацьба за ўладу, палітычная канкурэнцыя, все элементы, якія ёсць падчас палітычнай барацьбы, што мы цяпер і назіраем вакол вынікаў канферэнцыі «Новая Беларусь», вакол дакументаў, якія там прыняты, і вось па пытанню пра стаўленне да Святланы Ціханаўскай як агульнанацыянальнага лідара на перыяд, пакуль захоўваецца ў Беларусі лукашэнкаўскі рэжым. Вы кажаце, барацьба за ўладу. Тым часам, калі адбыліся выбары, на якія ссылаюцца у фракцыі «Беларусь», куды ўваходзіць блок Пракоп'ева-Ягорова, гэты блок набраў 1050 галасоў. То якая тут можа быць рэальная барацьба за ўладу пры такім падтрыманні? Ну, бачыце, што ёсць, то ёсць. Барацьба за ўладу, амбіцыі, яны мала залежаць ад палітычнай падтрымкі. Мы маем шмат прыкладаў, калі за ўладу борюцца людзі абсалютныя маргіналы, і працуем шмат гадоў з аднымі і тымі ж вынікамі. Таму палітычныя амбіцыі не заўсёды суадносяцца з тым, што называецца амуніцыяй, з
рэальным падтрымкай, з рэальнымі вынікамі, якія могуць быць у гэтых умовах. Таму сам па сабе факт невысокай падтрымкі не ёсць перашкода для барацьбы за ўладу. А ці ў гэтай сітуацыі ідзе нейкі іншы план такога кшталту, скажам, што гэтая група цудоўна разумее, што перамагчы ў гэтай барацьбе яны не ў стане, будзем аб'ектыўнымі. Але ўсё ж такі ёсць тыя асобы, якія могуць набраць большае падтрыманне, чымся Ціханаўская. І ў такім выпадку яны проста дзейнічаюць як такі інструмент тайны, патаемны ад зусім іншых палітычных сілаў. Я не стаў бы гуляць некую вялізную канспіралогію, шукаць тут некія патаемныя хады, патаемны другі план, трэці план, яшчэ нейкі. Мы маем сітуацыю, калі група людзей, якая трапіла ў якасці фракцыі ў координацыйны савет, аб'явіла сябе паслядоўнай апазіцыяй, чым па ўсім пытанням, па ўсіх пытаннях. Вось, і вось гэты факт мы маем, прычым калі яны ішлі на выбары, они не прэзентавалі сябе як апазіцыя Ціханаўскай. А цяпер вось они пра гэта заявілі. Ну, што ж, магчыма, на тле таго, што ўсе астатнія фракцыі координацыйнага савету яны ведуць себя так даволі спакойна, даволі ладна. На гэтым тле дзейнасць гэтай фракцыі вылучаецца. Ну, вось, на іх звяртаюць увагу, іх абмяркоўваюць, мы гэта абмяркоўваем. Ну, што называецца, у тых умовах, якіх мы апынуліся, і гэта хлеб, палітычны хлеб, можна сказаць, для гэтых людзей. Можна сказаць, што гэта нейкі поспех гэтай групы. У той жа час узнікае пытанне, што ім усё ж такі ў рэальнасці гэта дасць. І таксама, ці гэта не стварае небяспеку для ўсё ж такі прадстаўнічасці, неважна кім, а прадстаўнічасці беларусаў на міжнароднай арэне. Ну, калі казаць пра вынік, што гэта дасць, ну, дасць тое, што яны становяцца вядомымі, што яны ладзяць скандал. Ну і, ведаеце, скандал – гэта спосаб прыцягнуць да сябе ўвагу. Так што ў гэтым плане, з гледзяшча піяру, з гледзяшча тэхналогій, можна сказаць, што ўсё правільна. А што тычыцца таго, якую шкоду яны наносяць дэмакратычнай супольнасці Беларусі, ну, ведаеце, такімі катэгорыямі яны не думаюць, і шмат хто іншы так не думае. А наносяць, як вы лічыце? Я думаю, што ў цяперашніх умовах так наносяць, бо лідарства Святланы Ціханаўскай – гэта той здабытак, той палітычны капітал, той актыў, які адзін з немногіх, нешматлікіх, які ёсць сёння ў дэмакратычнай супольнасці. І растраціць яго, ну, было б, скажем так, неправільна, мякка кажучы. Вось, і любыя спробы зрынуць Святлану Ціханаўскую з гэтай пасады, з гэтага статусу, гэта ёсць шкода для беларускай дэмакратыі. Гэтым я ўпэўнены. І таму большасць дэмакратычнай супольнасці менавіта па гэтай прычыне падтрымлівае Святлану, не гледзячы на тое, як можа хтосьці да яе ставіцца. Але ну, тут важна той статус, які яна мае, і ніхто іншы такога статусу мець не будзе, калі раптам нешта здарыцца, і яна не зможа выконваць эту функцыю. І гэта была б вялікая праблема для беларускіх дэмакратаў, і голас у еўрапейскай супольнасці, у заходняй супольнасці адразу панізіўся б, стаў бы ніжэй, стаў бы слабей з усімі наступствамі, якія да гэтага вядзе. Ну, вот як цяпер адбываецца, напрыклад, у расійскай апазіцыі, дзе няма лідара, і таму невядома, з кім тут размаўляць, калі казаць пра нейкіх заходніх партнераў.
Спадар Валер, ці ў такой сітуацыі напрошваецца гэтае пытанне. Гэта увогуле неспланаваная гульня ці то расійскіх, ці то лукашэнкаўскіх спецслужбаў дзеля таго, каб быў вось такі, прабачце, раздрай у дэмакратычных сілах. Не стал бы зараз гуляць у некую конспирологию, шукаць некія сляды, некіх агентаў. Это такая дрэнная гульня, мне падаецца, недарэчная гульня, яна не дае ніколі плёну. І я думаю, што тут гаворка пра палітычныя амбіцыі і не болей за тое. Далей спрабаваць неяк шукаць тут некіх агентаў, некія сляды я б не стаў. Палітычныя амбіцыі, каб толькі не коштам беларусаў. Гэта было б самае істотнае. Дзякуй за гэтую размову. Палітолог Валер Карбалевіч з намі на відэасувязі. Так выглядалі падзеі вачыма нашых экспертаў. Дзякуй, што вы з Белсатам. Сергей Падсасонны. Добрага вечара і да сустрэчы.